Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Ой, цудоўна атрымліваецца. Ой, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Праўда? Вам падабаецца мой танец? Ой, я так і думала. Один, два. Прывітанне ўсім. Ой, добры вечар, сяброўка. Яночка, чым займаешся? Рэпецірую свой новы танец. О, люстэрка табе навошта? Як навошта? Рыся, ты што, не ведаеш? Танцамі заўсёды займаюцца перад люстэркам. Цікава, а навошта? Ну і дзівачка, каб бачыць, як прыгожа ў цябе атрымліваецца. Вось яно што. Ай, толькі люстэрка ў мяне зусім не падыходзячае. Маленькае. Я ў яго не бачу фігур, якія ў мяне так цудоўна атрымліваюцца. Один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Ой, асцярожней, Яночка! Ой, ну прабач, але ты і сама вінаватая. Я? У чым? У тым, што стаіш там, дзе я рэпецірую. Я і так дрэнна бачу сябе ў гэтай маленечкай люстэрка. Слухай, Рыся, Што? а не магла б ты пайсці адсюль? Мам, чаго? Чакай, ты не даслухала. Пайсці і прынесці мне большае люстэрка. А дзе мне яго ўзяць? Ну, напрыклад, о, у калідоры, тое, якое на сцяне вісіць. Але яно вельмі вялікае і, напэўна, цяжкае. Але ты ж спартсменка. Гантэлі падымаеш, значыць, і з люстэркам справішся. Ну, напрыклад, я яго прынясу. І куды мы яго павесім? Куды? Куды, куды, куды? А нікуды. Ты яго будзеш трымаць, пакуль я рэпецірую. Ну, Яна, твая ідэя мне зусім не падабаецца. Гэта чаму? Таму што я прыйшла пагуляць, паразмаўляць з гледачамі, а не працаваць падстаўкай пад люстэрка. Вось ты як, Рыся. А я лічыла цябе сяброўкай. Так і ёсць, Рмау. Угу. З гэтага моманту не, ты не хочаш мне дапамагчы. Значыць, мы больш не сяброўкі. Ведаеш што, Яночка, і добра. Мне таксама расхацелася быць тваёй сяброўкай. Выдатненька. Адыдзіся і не перашкаджай мне танцаваць. Один, два, три, один, два, три, один, два, три. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне. Добры вечар. Леля, паслухай. Дзяўчынкі, не трэба гаварыць хорам. Давайте па чарзе. Тады я пачну. Мау, чаму ты? Таму што мая справа важнейшая. Я хачу, каб Ліля паглядзела мой новы прыгожы танец. А я хачу. Дзяўчынкі, спыніцесь зараз жа. На вас жа дзеці глядзяць. І няхай. Я, напрыклад, прыгожа апранутая, з цудоўнай прычоскай, ды яшчэ і выдатна танцую. Мурмау, я таксама выглядаю нядрэнна. А вось і памыляецеся, бо зараз, дзяўчынкі, вы зусім не прыгожыя. Хутчэй наадварот. Як так? Не можа быць. Ой, адсунься, я нічога не бачу. Сама адсунься, Рмау. Ай-яй-яй-яй-яй! Леля, навошта ты люстэрка забрала? Каб вы сябе там не ўбачылі і не напалохаліся. А што з намі не так? Дык вы паглядзьце адна на адну. Глядзім. Глядзім. Ну, і каго бачыце? Я фанаберыстую калматую ліску. А я нявыхаваную, нязграбную рысь. Вось і нашы гледачы зараз бачаць вас такімі, бо вашу знешнасць сапсавалі дрэнныя паводзіны. Ой-оечкі, Мурмау. Леля, і што цяпер рабіць? як нам вярнуць сваю знешнасць? А можа, ты нас расчаруеш? Ха-ха! Ну не, у горшы бок змяніліся вы самі. Так што самі цяпер прыдумвайце, як зноў стаць прыгожымі. Што ж мы нарабілі? Прабач, Рыся, гэта ўсё з-за мяне. І ты даруй мне, Яначка. Я не хацела, каб ты страціла прыгажосць. Так, дзяўчынкі. Зірніце на мяне зараз. Навошта? Хачу ўпэўніцца У чым? у тым, што ваша знешнасць вяртаецца. Праўда? А вы паглядзьце адна на адну зараз. Што бачыце? Я даволі прыгожую ліску, толькі Толькі што? крыху заплаканую. А я бачу вельмі сімпатычную Рысь. Ляля, а наша звычайная знешнасць вярнулася? Амаль што. Толькі Мы будзем выглядаць звычайна, пакуль не будзем сварыцца? Менавіта. Сваркі, абразы, хвальба адбіваюцца на знешнасці. Таму будьце акуратныя. Ай, будзем, Леля. А дабрыня, усмешка і выхаванне заўсёды робяць нас прыгажэйшымі. Мы ўсё зразумелі і запомнілі. Дзякуй за тлумачэнне, Леля. Калі ласка. А зараз, мае прыгажуні, Прыгажуні. з нашымі выхаванымі і прыгожымі гледачамі адправімся ў мультыплікацыйнае падарожжа. Ой. А зараз усім маленькім прыгажуням і прыгажунам трэба Чысціць зубкі, мыць тварыкі. І хуценька бегчы ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Рмаў. Дабранач, сябры. Чароўных сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.